Святейший сакрамент, наш нябесны тэстамент. О Езу найміласэрнейшы, Твая дабрыня бясконцая, а скарбы літасці невычарпальныя. Бязмежна давяраем міласэрнасці Тваёй, якая панад усе Твае справы. Аддаюся Табе цалкам і безагаворачна, каб такім чынам жыць, імкнучыся да хрысціянскай дасканаласці. Горача жадаю пашыраць Тваю міласэрнасць праз выкананне спраў міласэрнасці, як для душы, так і для цела, асабліва клапоцячыся пра навяртанне грэшнікаў, несучы суцяшэнне тым, каму патрэбна дапамога, хворым і засмучаным. О Езу, ахоўвай мяне як сваю ўласнасць і сваю хвалу. І хоць часам я дрыжу ад страху, усведамляючы сваю слабасць, але ў той жа час бязмежна веру у Тваю міласэрнасць. Усе людзі своечасова пазнаюць бясконцую глыбіню Тваёй міласэрнасці, даверацца ёй і праслаўляюць яе навекі. Амэн. Езу міласэрны, прысутны сярод нас. Дзякуем за ўсе атрыманыя ласкі і перапрашаем за грахі нашыя. Просім Цябе за душы ў чыстцы церпячыя і за канаючых. У цішыні даверым усе нашыя просьбы, таксама тых, хто далучаецца з намі праз відэатрансляцыю. Даручым мы просьбы усе, якія мы маем у нашых сэрцах. Даручым нашу бацькаўшчыну, нашу парафію і асаблівым чынам просячы ў сённяшні дзень аб міры ва ўсім свеце. У цішыні даверым Пану Богу ўсе нашыя просьбы. З дзённіка святой сястры Фаустыны. Сёння я зразумела, што не павінна прасіць аднаго дазволу, а ў гэтай справе адказаць так, як таго жадае Маці Божая. Пакуль што тлумачэнні не абавязковыя. Да мяне вярнуўся спакой. Гэтае натхненне я атрымала, калі ішла на рахунак сумлення і вельмі перажывала, бо не ведала, як паступіць. Божае святло ў адзін момант можа зрабіць больш, чым мае двухдзённыя пакуты. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Отче спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. Благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапоцька, Маліся за нас. Святы Ян Павел II, Маліся за нас. Кір'е элейсан, Хрысце элейсан, Кір'е элейсан. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца, Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Стварыцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Прасвяціцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, незразуметая таямніца Святой Тройцы, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, стварэнне духаў нябесных, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая адорвае нас несмяротным жыццём, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця граху, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у Слове ўцелаўлёным, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая струменіць з ранаў Хрыстовых, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая дае нам найсвяцейшую Панну Марыю за Маці міласэрнасці, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў аб'яўленні таямніцаў Божых, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакраментаў, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце хросту і пакаяння. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце алтара і святарства. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая у пакліканні нас да святой веры. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў навяртанні грэшнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў асвячэнні справядлівых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўдасканаленні праведнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая палёгка для хворых і церпячых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая суцяшэнне змучаных сэрцаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая надзея для тых, хто ў роспачы. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям, заўсёды і ўсюды. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, што абярэджвае нас ласкамі. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая супакой паміраючых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, нябесная раскоша збаўленых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая прахалода і палёгка душаў чысцовых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая карона ўсіх святых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая невычэрпная крыніца цудаў. Давяраем Табе. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой імшы. Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасці адпускаеш грахі нашы. Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая панад усе яго справы. Таму міласэрнасць Пана праслаўляць буду навекі. Молімся. Божа, міласэрнасць Твая бясконцая, скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі нават у самых цяжкіх выпрабаваннях не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёй воляй, бо Ты сама міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Валадара міласэрнасці, які з Табой і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. Амэн. Таямніцу сакрамента успрымай шчыра ўсе, прасіць старое права, Божа добры запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы, Праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Дарцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Пане Божа, мы з верай прызнаём, што Езус Хрыстус, які нарадзіўся дзеля нас з Дзевы Марыі і быў замучаны на крыжы, прысутнічае ў найсвяцейшым сакраменце. Дазволь нам чэрпаць з гэтай Божай крыніцы плады вечнага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Слаўлю Пана. Кожны моманце, Он жыве наш жывы, у сакраменце. Слаўлю Пана, кожны моманце, о хлебе наш жывы, у сакраменце. Слаўлю Пана, кожны моманце, о хлебе наш жывы, у сакраменце. О хлебе наш жывы, у сакраменце. Номер 92. Маці, наша апякунка, мы, як сіроты, просім паратунку, молім пакорна у зямным выгнанні, дай нам прытулак, злітуйся над нами, бедным сиротам, да кого взыхати, толькі да сэрца наймілейшай Маці, бо міласэрна кожнаму спрыяе, ты асабліва, хто турботы мае. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам тваім. З Новым годам усіх! Не было яшчэ як сказаць, але на пачатак трэба гэта сказаць. І перадусім у сённяшнюю урачыстасць, так думаю, дзверы нам адкрывае у гэты Новы год тая постаць, якая хіба найлепей знала Езуса, якая, можна сказаць, была і вучаніцай Езуса, бо, будучы з самым Богам, таксама вучылася. Дзверы ў Новы год адкрывае нам Марыя, якою мы папросту праслаўляем як Святая Багародзіца. Той тытул, які найбольш яна атрымала, што магла быць маці Бога. Поэтому праз яе заступніцтва даручаем Пану Богу ўсе нашы справы, даручаем наша жыццё, наш кожны дзень у гэтым новым годзе, каб кожны дзень быў для нас найшчаслівейшым. Святую Імшу ахвярую ва ўсіх інтэнцыях, якія мы складаем праз заступніцтва святога Арханёла Міхала. І на пачатку, каб такім чыстым сэрцам увайсці ў гэты год, перапросім Пана Бога за ўсе нашы грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй, Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым, у хвале Бога Айца. Молімся. Божа, Ты праз дзявочае мацярынства Найсвяцейшай Панны Марыі адарыў людзей ласкаю вечнага збаўлення. Дай, просім, каб мы спазналі заступніцтва Твое, праз яку прынялі Твайго Сына, крыніцу жыцця вечнага, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Лічбаў. Прамовіў Пан да Майсея, кажучы: Скажы Аарону і сынам яго, так благаслаўляйце сыноў Ізраэля, кажучы: Няхай благаслаўляе цябе Пан і аберагае цябе. Няхай Пан распрамяніць сваё аблічча над табою і адорыць цябе ласкай. Няхай Пан скіруе на цябе свой погляд і адорыць цябе мірам. І будуць заклікаць імя Маё над сынам Ізраэля, і Я благаслаўлю іх. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Няхай Бог змілуецца над намі. Няхай Бог змілуецца над намі. Няхай Бог змілуецца над намі і нас благаславіць. Няхай засяе аблічча Яго над намі, каб на зямлі мы спазналі Ягоную дарогу, між усімі народамі Яго збаўленне. Няхай Бог змілуецца над намі. Няхай весяляцца і радуюцца ўсе плямёны, бо Ты судзіш народы паводле праўды, і плямёнамі на зямлі кіруеш. Няхай Бог змілуецца над намі. Няхай славяць Цябе народы Божа, няхай славяць Цябе народы ўсе. Няхай Бог нас благаслаўляе, няхай баяцца Яго ўсе межы зямлі. Няхай Бог змілуецца над намі. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Галатаў. Браты, калі надышла паўната часу, паслаў Бог Сына Свайго, народжанага ад жанчыны, падпарадкаванага закону, каб адкупіць тых, хто падлягаў закону, каб мы атрымалі усынаўленне. А паколькі вы сыны, Бог паслаў у вашае сэрца Духа Сына Свайго, які ўсклікае: «Абба, Ойча!» Таму ты ўжо не раб, а сын. А калі сын, то і спадкаемца Божы. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алелюя, алелюя, алелюя. Алелюя, алелюя, алелюя. Шмат разоў прамаўляў калісьці Бог да айцоў нашых праз прарокаў. У гэтыя апошнія дні прамовіў да нас праз Сына. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Слава Табе, Пане. У той час пайшлі пастухі, спяшаючыся, і знайшлі Марыю і Юзафа, і немаўля, якое ляжала ў яслях. А калі ўбачылі, расказалі тое, што было абвешчана ім пра гэтае дзіцятка. І ўсе, хто чуў, дзівіліся таму, што расказвалі ім пастухі. А Марыя захоўвала ўсе гэтыя словы, разважаючы ў сэрцах сваіх. І вярнуліся пастухі, праслаўляючы і хвалячы Бога за ўсё, што чулі і бачылі, так, як ім было сказана. І калі мінула 8 дзён, каб абрэзаць дзіця, далі яму імя Езус, якое было названа анёлам перад яго зачаццем паўлудні. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Мае дарагія, напэўна, ад поўначы да гэтай пары пачулі мы шмат розных пажаданняў, калі нам перадусім жадалі, каб былі мы шчаслівыя, каб мы былі здаровыя, і ўсё так кругом. І так думаю, сённяшняе Слова Божае такое таксама прыгатавала такое спецыяльнае пажаданне, якое, думаю, маглі бы і прачытаць нават у тэлевізары на Новы год, а гэта менавіта з першага чытання. Бо тут ёсць такія словы. Няхай благаслаўляе цябе Пан і аберагае цябе. Няхай Пан распраменіць сваё аблічча над табою і адорыць цябе ласкай. Няхай Пан скіруе на цябе свой погляд і адорыць цябе мірам. Ну, ўсё хіба сказана тут, што нам трэба. Але перадусім, што вельмі важнае, тое, каб Бог благаславіў нам. Праз увесь гэты год, і не толькі год, але праз усё наша жыццё. Бо думаю, як будзе нам Бог благаславіць, то мы пойдзем на такую дарогу, якая хіба будзе зроблена з найпрыгажэйшай плітачкі ўложаная. Яшчэ лепей. Найлепшая будзе аўтастрада, дзе мы будзем спакойненька сабе аж ляцець цераз жыццё. Але яшчэ падумаў, хіба як будзе Бог благаславіць, то мы будзем як в такому внедорожнику, дзе пройдзем каждое болото, каждую цяжкасць, і нічога нам не будзе на дарозе. Так ёсць, калі Бог благаслаўляе у нашым жыцці. І сёння, калі мы успамінаем распачацце Новага года, думаю, што перадусім сённяшняе Слова Божае хоча нам зазначыць вельмі важную справу. Бо ўсюды гаворыцца, настаў 2019 год, але для лагічнага заканчэння чагосьці не хватае. Бо ніхто не скажа, што гэта 2019 год ад Рождества Христова. Ну, дзе хто это сказаў? Хіба нідзе ніхто не сказаў, ну бо час распачаўся такі лічыць, які мы цяпер. Ад гэтага пункту 0, якім ёсць, калі прыйшоў на свет Езус Христус. І гэта нам паказвае, што Пан Езус прыйшоў у канкрэтны час, каб асвяціць гэты час, наше жыццё. Прыйшоў, каб нас збавіць. І па гэтаму думаю, добра, што калісьці так прыгожа па лаціне пісалі Anno Domini 2019, што азначае год панскі 2019. Ну, рэдка цяпер это здараецца, але таксама мусім пра гэта ўвесь час памятаць. Бо распачынаецца Новы год, і так думаю, напэўна, не раз у кагосьці пыталася, ну як там святкуецца, як там святкавалі? Ну і што ў адказ пачуеш? Ну як, былі святы і па святах, заўтра на работу. І ўсё, з гэтага шчасця ўсё закончылася, можна сказаць. Як бы мы нашу энергію, якую мелі для шчасця, потратили за пару годин. А потом что остается? Ну, я не знаю, уже в якой мотивации. Але гэта шчасце мы ўвесь час павінны кожны дзень таксама даваць у наше жыццё. Ну, конечно, ад цяжкасцяў не уцячэм. І думаю, як сённяшнія героі з Евангелия, пастушкі, мы павінны прыбегчы, як яны, да каго? Да Езуса, які ёсць у яслях. І як маем якісь клопаты, можа, якісь боязні аб нашым будучыні, не ведаючы, што, можа, якоесьці такое, ну, можа, тое не атрымаецца. А менавіта прыйсці да Езуса і сказаць: Езус, ну, разбярыся з гэтым, дапамажы мне, каб я некаторыя гэтыя справы лепей не перажывала ў гэтым годзе, каб з тваёй дапамогай, Божа, гэта ўсё як бы спаўнялася. Бо як гэта мы зробім, а яшчэ гэта ўсё так станецца, то мы, пэўна, як гэтыя пастухі наступную частку зробім. Будзем расказваць, які ёсць добры Бог. Але асаблівым чынам, думаю, сённяшняе слова і ў сённяшні дзень звяртае увагу на такога асаблівага, як я так прыдумаў, мудраца. Бо мы мудраца так пазнаем, пэўна, якісьці дзядзька з барадою, у акулярах такіх, вельмі разумны, таму і можа нам у разных языках гаварыць. Але тут мы маем сёння простую жанчыну, такога мудраца, які вучыць нас вельмі важнай справы, як браць да сябе некаторыя рэчы, некаторыя словы, некаторыя здарэнні. Бо напісана пра Марыю так, што яна захоўвала ўсе гэтыя словы, разважаючы ў сваім сэрцы. Сэрца — гэта штосьці асноўнае, што ёсць у кожнага чалавека. Гэта пункт, дзе збіраюцца ўсе эмоцыі. Можна сказаць, што сэрца — гэта галоўнае тое я, гэты сэнс, які мае кожны чалавек з нас. І так думаю, што сэрца менавіта ёсць для кожнага чалавека такім асаблівым санктуарыем, якога пільнуецца. Бо ведаем, што такое санктуарыум, месца, напрыклад, Марыйнае ў Будславе, дзе ідуць шмат паломнікаў туды, каб занесці свае малітвы, свае справы. Таксама думаю, і да нашага сэрца, да нашага санктуарыя кожны дзень прыходзяць таксама розныя справы, розныя словы, і ўсё залежыць ад таго, як мы это прымаем. Магла бы Марыя штосьці там чула і адразу, ну, не вытрымаць і гаварыць там, а тут яна так мудрэй падыходзіць, бо штосьці там узвесіць, штосьці прамаўчыць, ведае, што адказаць, а не бярэ адразу з аўтамата і все, і кругом усе ляжаць. Не, яна мудра падыходзіць, бо сэрца, можна сказаць, як глеба, на якую пападае шмат зерняў, шмат словаў, шмат здарэнняў. І ўсё гэта залежыць ад таго, што вырасце на гэтым сэрцы нашым. Як вырастуць хвасты якісьці, зелля, ну то што? Будзе чалавек такі весь час недовольны. Але калі ён гэтае зелля, ну, праплевіць, усё зробіць, і будзе толькі самыя прыгожыя кветкі, самае прыгожае збожжа, ну то гэты чалавек будзе сапраўды добрым чалавекам, адзыўчывым, можна будзе з імі параіцца, добра паразмаўляць, заўсёды падтрымае на духу. І поэтому перадусім мусім вучыцца ад Марыі гэтай такой асаблівай мудрасці, якая ёсць папросту запісана ў кароткім сказе. Захоўвала ўсе гэтыя словы, разважаючы ў сваім сэрцы. І думаю, наконец, галоўнае, як кажуць, як распачнем Новы год, так і будзе. І трэба распачаць яго перадусім з Богам. І такія перад, ну, на свята цяпер прыйшлі мне такія пажаданні, якія бы хацеў таксама вам сказаць. Каб заўсёды Бог быў перад вамі, каб паказваць вам сапраўдныя шляхі ў жыцці. Каб Бог быў заўсёды побач вас, каб, калі трэба, падтрымаць вас. Каб Бог заўсёды быў за вамі, каб абараніць вас, калі на вас будуць нападаць злыя людзі. І перадусім хай Бог будзе у вашых сэрцах, каб суцешыць вас, калі прыйдзе добрая хвіліна. Гэтага жадаю вам і сабе на ўвесь гэты год. Амэн. Амінь. Божа. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, Сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і Яго Валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Да Бога, які праз свайго Сына, народжанага з Марыі, стаў адным з нас, узнясём праз заступніцтва Багародзіцы супольныя малітвы і просьбы. Молімся за пастараў Касцёла, каб даручаныя ім заданні выконвалі з верай і ахвярнасцю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за наш народ, каб заступніцтва Божай Маці ахоўвала нас ад усяго злога і ўмацоўвала ў жыцці згодна з Евангеллем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх маці, каб іх ахвярную працу заўсёды цанілі і паважалі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх дзяцей, каб яны былі паслухмянымі сваім бацькам і ўзрасталі ў веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, для каго Новы год пачаўся са смутку і цярпення, каб яны атрымалі палёгку і суцяшэнне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб у нашых сем'ях панавала еднасць і згода. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Дзякуем Табе, Пане, за надзею, якую нам дае заступніцтва Святой Багародзіцы Марыі. Навучы нас браць прыклад з яе ў нашым штодзённым жыцці. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Нумар 168. Сына колыхала шчырай любоўю, так яму спявала. Люленькі, люлі, ты маё дзіцятка. Люленькі, люлі, кветка немаўлятка. Люленькі, люлі, ты маё дзіцятка. Люленькі, люлі, кветка немаўлятка. З неба анёлы на зямлю прыбудзе, і супакою пестунамі будзе. Люленькі, люлі, Божа наша сонца. Люленькі, люлі, валадар бясконцы. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Міласэрны Божа, Ты крыніца і здзяйсненне ўсіх добрых справаў. Ва ўрачыстасць Божай Маці дзякуем Табе за пачатак нашага збаўлення. Просім, каб мы з радасцю дачакаліся Яго плёну. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем. Слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, адзначаючы урачыстасць Багародзіцы Панны Марыі. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Хрыста. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышыні. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышыні. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у найсвяцейшы дзень, калі благаслаўлёная Марыя у непарушаным дзявоцтве нарадзіла свету Збаўцу, праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаю смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и читаем Твоего прыстя хвалы. Пане, успамінаючы збаўчую моду Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякай складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўленым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Бога нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Сын Божы стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Пан Божы, які вярыш на сябе, Змілуйся над намі, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. сябе грахі свету, адары нас спакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варта, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Номер 150. Народився нам з'явився, сярод ночі царів. Хто ж малого народа? Хто ж малого дорогого прославлять кого зовут? Пастушки вы поспешайте, честь и славу Богу дайте, вас ангел туды зовет. Разом с вами мы с вами поспешим туды хутчэй. Хоть малого стане Бога, тише песнею своей, бо он бедно народился, жалобу притулился, как на грешных не верит. Станем пола и весела, будем веры спявать, Божаданный есть посланный, как збавление свету дать. Щиро нам Его вітайма, і з анёламі спявайма, Чим спокой тут на землі, щиро нам Його вітайма, і з анёламі спявайма, чим спокой тут на землі, привітайма, запитайма, хто ж причина гэта быў, сколько трэба, што аж з неба на зямлю сам Бог ступіў. Міласць Божа зрабіла, Сына з неба одарила, как у небе мы были. Милость Божа зрабіла, Сына з неба подарила, как у небе мы были. Молимся. Божа, ва ўрачыстасць Панны Марыі, Маці Сына Твайго і Маці Касцёла, мы з радасцю прынялі найсвяцейшы сакрамент, дала і просім, каб ён дапамог нам дасягнуць жыцця вечнага, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Можаце не сядаць. свят кароткія пажаданні, ксёндз Аляксандр ужо сказаў. Заўжды мы чуем таксама, жадаем здароўя, каб усё ў жыцці укладалася. У першай чарзе мы павінны сабе адзін аднаму пажадаць, каб мы у нашым сэрцы ў гэтым годзе не затрацілі Пана Бога. Гэтая святэлка, гэтая іскарка Божай любові, якая дзесьці ў нас тамака гарыць, каб яна яшчэ болей разгарэлася, а гэтым самым павялічвалася ў нас радасць для кожнага чалавека і да самога сябе. Няхай у гэтым новым годзе Бог вас благаслаўляе, як сённяшні першым чтенні. А цяпер, каб атрымаць адпуст, адмовім гімн «Прыйдзі, Стварыцель Дух Святы». Прыйдзі, Стварыцель Дух Святы, наведай вернікаў сваіх, напоўні ласкай з вышыні сэрцы, што створаны Табой, названы Суцяшыцелем, Ты найвышэйшы Бога дар, жыцця крыніца і любоў, і ўзмацненне нашых душ. Ты спасылаеш сем дароў, бо маеш сілу ад Айца. Праз Сына абяцаны нам, Ты мноства моваў прамаўляў. Сваёй ласкай асвяці сэрцы і розум нашыя, і сэрцы нам аздараві, і нашы цноты узмацняй. Ты злога духа адгані і супакоем адары, заўсёды за сабой вядзі і прабачэнне грэшным дай. Дай праз Цябе Айца пазнаць, і шлях да Сына пакажы. Ты дух любові іх дваіх, верным Богу Айцу хвала заўжды, і Сыну Уваскрэсламу, Суцяшыцелю Табе, хвала на вечныя вякі. Амэн. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Пахіліце галовы на благаслаўленне. Бог, крыніца і пачатак усялякага благаслаўлення, няхай шчодра адорыць вас сваёй ласкаю і на працягу ўсяго года захавае вас у добрым здароўі душы і цела. Амэн. Няхай Бог захавае непарушнасць нашай веры, дасць упэўненасць у надзеі і вернасць у любові, якая дапаможа вытрымаць ва ўсіх выпрабаваннях. Амэн. Няхай Бог захавае ў супакоі вашае жыццё і справы, цяпер і заўсёды выслухоўвае вашы малітвы і шчасліва прывядзе вас да жыцця вечнага. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Малітва на Сусветны дзень міру. Пане наш Божа, дзеля сваёй ласкавасці Ты стварыў людзей, каб яны былі саўдзельнікамі Тваёй хвалы. Благаслаўляем Цябе і дзякуем Табе. Ты паслаў нам Езуса, Твайго ўмілаванага Сына, і ўчыніў Яго ў пасхальнай таямніцы, крыніцай усялякага збаўлення і спакою, попяззю усялякага братэрства. Дзякуем Табе за жаданні, намаганні і чыны, якія Твой дух спакою абудзіў у наш час, каб замяніць нянавісць любоўю, недавер з разуменнем, абыякавасць салідарнасцю. Яшчэ больш адкрый наш розум і наша сэрца на патрэбы ўсіх нашых братоў, каб мы штораз больш станавіліся будаўнікамі спакою. Памятай, Ойча міласэрнасці, пра ўсіх, хто працуе, церпіць і памірае, намагаючыся надаць свету больш братні характар. Няхай Тваё валадарства справядлівасці, спакою і любові з'яднае людзей кожнай расы і мовы, а зямля няхай напоўніцца Тваёю хвалою. Амэн. Я такие люблю. Зямля і неба, зямля і неба радасна спяваюць. Анёлы свету дзіва абвяшчаюць. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы славяць, цудна спяваюць, пастушкі іграюць, Бога вітаюць, у дзіцяці Бога знаюць. Сёння ў Бэтлеем, ціхая навіна, Прачыста Панна, нарадзіла Сына. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы славяць, цудна спяваюць, пастушкі іграюць, Бога вітаюць, у дзіцяці Бога знаюць. Марыя Панна, дзіцятка пястуе, і старыя песню распеты яго гадуе. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы славяць, цудна спяваюць, пастушкі іграюць, Бога вітаюць, у дзіцяці Бога знаюць. Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса